Найлепшы беларускі кліп хутка будзем выбіраць, таму раскажу, каго я хачу намінаваць. Вельмі прикольны і агідны вертыкальны відосік выпусцілі рокеры «Сны сіняй сабакі». Тут ёсць правакацыя, мемны танец, эпахальны вобраз. Гэта выдатная праца, і тое, што яна доўжыцца ўсяго 30 секунд, толькі плюс. Але не ведаю, а ці не перабіў шок-эфект гэтага відоса саму песню і яе ідэю, але прома клёвая. І гэта не першы выпадак, калі у «Сны сіняй сабакі» атрымліваецца зрабіць круты кліп. 9-10 месяцаў таму шмат блогераў узгадвалі іх смелы ролик на песню «Крутой». Ён пра тое, з якім скептыцызмам на наш унутраны свет і дасягненні глядзяць смерць і патолагоанатом. Ты черт цікав крутой, за тебя гибли святые, а мы нихуя не крутые. Той кліп за ўвесь час набраў 55 тысяч К, дапамаглі і алгарытмы Ютуба, але для контенту такога ўзроўню гэта малавата.